А у нас в сяле як? Каго не было па 2 гады дома, ну, той где-то і служыў. І это ж час свой, інтэрнэт і відзікі. А тады хто яго ведае, дзе ён цягаўся. Петькін жа малы так і прыйшоў, не было, да деда заходзіць, крычыць на ўсю хату: «Раўняйсь!» Дед говоря, я табе шас обухом разок по плячам проедусь. Будешь ты у мяне роўны хадзіць до конца сваіх гадоў. Маўчыць. Бо дед служыў. Дзе не гаворыць, ну, моладасці бутылкі аб башку мясіў добра. У суботу нап'ецца і начне. Не аб сваю, а аб бабкіну. Гавара, ну, дык дурень, страляў, можа? З чаго там? Расстраляў 4 разы з аўтаматіка. Дед руки трэць, гавара, ну, завтра будешь кабана стралять. Пропаў. Нядзелю шукалі, не найти. А ён у саломе валяецца на сенавалі. Бабка есці нося. Баяўся так страляць, стрэлок. Служыў. Можа, дзе пулькі счытаў якія? Васіля малы, той з верталёціка дзе-то прыгаў 9 раз. Ну, з Петькіным у паре. Жонка гавара, залезь у сенцах, лампочку памяняй, цемень. Палёс, у вачах пацямнела, зваліўся з тумбы. Валяўся абоссаны, нагу зламаў. Дажджы ідуць, крыша цячэ, жонка звоня. Хлопцы, прыйдзіце, залезьце, памяняйце шыферыну. Бо это ж дурень полезе, ды яшчэ зваліцца, заб'ецца. Верталётик. Ай.